Перш чым пачнем, хацем параіць вам падкаст, які слухаем самі. Гэта падкаст «Забій зяпу». «Забій зяпу» — гэта падкаст пра двух падлеткаў, якія з выпуска разглядаюць і мяркуюць наконт простага, чалавечага, пасля праслухоўвання, як і ў мяне. Вы яшчэ доўгі час будзеце капацца ў сябе, мяркуючы пра тэму, якую Уладзь та Даша прынеслі ў вашы вушкі. Вельмі раем усе спасылкі ў апісанні. Цмок. Я знайшоў для сябе гульню, якая дарыць мне спакой, пасля якой мне так прыемна на душы, і вось я ніколі не гадаў, што я буду гуляць у гэтыя гульні на кансолі, і гэта вельмі зручна для мяне. Гэта Зума. Мэтхант, ведаеш, калі там качак трэба было страляць. Так. Не, гэта NFS Hot Pursuit. На маём аккаунце. Так. Так цудоўна мне не было ніколі. Зельда, Ведьмары, гэта ўсё не, гэта ось мне так цудоўна, калі я яе гуляю. Яна мне не напрягае ўвогуле. І ось я не разумею чаму, бо я спрабаваў, я не памятаю, я штосьці спрабаваў таксама штосьці з гонак, і мне не вельмі зайшло гэта. Але вось NFS, можа гэта таму, што яна мне дарыць успаміны, бо NFS Hot Pursuit гэта першая гульня на маём першым камп'ютары, якую я прайшоў разам з бацькай, але першая частка не рэмастер, так. І потым мне здаецца, усе часткі NFS прайшоў. Вось прям Pursuit, Underground, другі Underground, Most Wanted, нават другі Most Wanted. Ёсць другі Most Wanted. Там лайно, але Не, ніколі не бачу. Вось моя гісторыя з NFS-ам, яна, ведаеш, скончылася на другім андэграундзе, на Most Wanted. Я прайшоў першы, другі та Most Wanted. І мне было вельмі добра, і вось я на гэтым скончыў, таму што далей я спрабаваў калісьці гуляць, не памятаю, як яна называецца, Undercover ці не? Undercover. Вось, так. І вось яна мне тады ўжо не спадабалася. Я не памятаю чаму, гэта вельмі шмат год таму было. І просто далей у мяне з'явіўся Xbox 360, у меня з'явілася Forza Horizon, і я ўжо не ведаю, навошта мне ўвогуле гуляць у Need for Speed, калі ў мяне ёсць Forza, ведаеш? Гэта так смешна, я такі... Вось я прайшоў усе NFS і назваў такі 3. Не, усе NFS, якія былі ў маём дзяцінстве. То есть я гуляў, мне здаецца, што ўсе NFS, але прайшоў до конца, вось першы, другі Underground та Most Wanted. Ну, ось у мяне яшчэ былі зносіны з Карбонам. У Карбон я гуляў, вось, не Undercover, а у Карбон, так. І быў Pro Street. Вось там, дзе... Я пра яго толькі чуў. Ну вось, там ужо ідуць не вулічныя гонкі, а па трасам. Так, я ведаю. Вось, цудоўная гульня. А чым спадабаўся гэты NFS? Таму што я яго спрабаваў... Але мне так добра гуляць на джойконах у гонкі. Я не разумею чаму, але мне так зручна гэта. Я такі... Шутары вось на геймпадзе гэта не маё. Ввогуле, бо... Я не разумею, як можна гуляць шутары на геймпадзе. Я памятаю, як мы з табой гулялі ў Overwatch. Ага, дзякуй, да пабачэння. А вось NFS мне прям зайшла і такі, добра, у гэта я буду гуляць. Можа, недоўгі час, можа, яна мне наскучыць, але пакуль што яно вельмі добра ідзе. Мы з табой не записываліся адзін тыдзень, у гэты тыдзень я не гуляў у гульні, але я вельмі шмат чытаў кніг розных, таму што я наконец дабіў, ёсць такая серыя, якая называецца, як гэта перакладаецца того, господи, Expansion, але яна ў расійскай мове, у расійскім перакладзе гэта пространство, вось, і у яго ёсць серыял. Ну, усе мы ведаем, што трэба перакладаць не з расійскай, а з ангельскай. Вось, ну так, экспансія. І яна мне вельмі спадабалася, я пачаў чытаць, мне здаецца, паўгады таму кнігі, і вось апошнюю я дабіў толькі зараз, таму што, ну, ведаеш што, калі ты берешся за якую-небудзь серыю, яна тебе просто наскучвае ў нейкі момант, і пасля гэтага ты больш не можаш яе хаваць. У мяне зараз гэта здарылася з унутрымі цемнямі. Так, я разумею, мне таксама з унутрымі цемнямі. Вельмі доўгі час я іх уже не слухаю. Я просто зноў нагнаў да актуала. Калі хто не ведае, внутреннія цені гэта... Мы яшчэ ні разу не раілі ў гэтым падкасце ўнутрэннія цені. Ёкарны! Давай, пачынай. Унутрэннія цені.
вельмі цудоўны аўдыосерыял, інтэрактыўны аўдыосерыял, які мы вам раім паслухаць. Першы сезон ёсць у ВК. Я не ведаю, на Spotify, на Яндексе яго няма, мне здаецца. Вось ён есть у ВК, можете паслухаць. Ці што яго можна заўсёды спампаваць з торренту, ён не такі шмат вялікі, як другі сезон, яго можна паслухаць, мне здаецца, за 18-20 гадзін. Але ён вельмі добры. Першы сезон просто гэта вау. Другі сезон таксама вельмі круты, а вось першы сезон гэта тое, што мяне вот гэта як гераін, ведаеш? Каб яшчэ ведаеш, крыху зацікавіць, гэта хімпанк. Так, вось сеттинг гэтага серыялу, гэта не наскучыўшы які-небудзь панк, які толькі існуе, там, напрыклад, стімпанк, які мы ўжо пабачылі у цельнаметалічным алхіміку ці іншых серыялах, там, у Аватары, легенда пра Кору. А вось такога добрага хімпанка я вось пакуль не пазнаёміўся з внутреннімі ценямі, я не ведаў, што існуе ўвогуле такая рэч, як хімпанк. У мяне пытанне да Вячеслава Вышегородского. Калі ён нам за рекламу будзе заносіць. Я ўжо не ведаю, які гэта трэці падкаст, дзе мы раем ужо. Не тое, што трэці выпуск, гэта трэці падкаст, трэці праект, на які мы размаўляем пра ўнутраннія цені. Вельмі раем, вельмі цудоўны серыял. Калі пачнеце, просто праваліцесь, я вам просто. У мяне брат ўсё яшчэ слухае, ўжо мяне абагнаў, а я пачаў слухаць хутчэй яго, мне здаецца, на месяца 3. А ён такі: гэта добра, я не ведаю, чаму ты не слухаеш зараз, а ў мяне часу няма. З гэтым серыялам ёсць такая праблема, што ад яго вельмі шмат контенту. Ты яго пачынаеш слухаць запоем, і пасля гэтага цябе вельмі становіцца складана, таму што вельмі шмат контенту, ты нічога не можаш патрабляць, акрамя гэтага серыяла, ты не глядзіш фільмы ніякія. Плюс яшчэ такое вось ведаеш, гэта вельмі цікавы спосаб патрабляць контент, гэта не тое, што падкасты, таму што калі вы думаеце, што гэта падкаст, дзе хто-небудзь гэта чытае нудным голасам, не, гэта не так. Гэта прафесійныя акторы, якія прыходзяць. Уключыце серыял, то выключыце відэадарожку. Так, відэорад. Просто яго отрубаеце, і вось то, што вы чуеце, гэта вось унутраныя цені. Цудоўны. Але, зразумела, што ён на расійскай мове. Так што церпіць. Трымайцесь, сябры. Трымайцесь. Вось, ты чытаў. Я чытаў, я дабіў наконец-то экспансію, і мне стало такое пытанне, што чытаць далей, таму што яно зноў прачнулася, я зноў магу чытаць добра. Я пачаў чытаць амерыканскіх багоў, і я не глядзеў арыгінальны серыял ніколі. Я паглядзеў там 3 серыі, мабыць, і потым выключыў, таму што вось для мяне на той момант, калі я яго глядзеў, гэта быў жнівень 2020 года, каб ты разумеў, калі я яго глядзеў. Самы час. Не да таго, каб глядзець розныя серыялы. Вось, мне вельмі падабаецца. Аўтазакі не паглядзіш нічога. У першамайскім раусе, калі быць удакладнённым. Мне вельмі спадабалася, таму што гэта, ведаеш, гэта такое добрае гарадское фэнтэзі. У тым пляне, што ён вельмі нагадвае тыя эмоцыі, якія ў цябе ўзнікаюць, калі ты чытаеш Гаррі Поттера. Вось нешта такое, гэта нешта казачнае, нешта вось. Каб ты разумеў, гэта сугуба 18+. Я глядзеў серыял, я ведаю. Вось. І каб вы разумелі, там ўсё пачынаецца з адчыняеш кнігу, там адразу дикпік. Там усё пачынаецца з такой турэмнай романтики, усё происходит за кратамі, і ты не чакаеш, што далей будзе, таму што вось я не памятаю сам серыял, і ты такі: Тор раняе мыло. Я паглядзеў такое, калі Тор раняў мыло. Да мне здаецца, такое ёсць. Гадж-Тор. Раю, таксама раю. І мне здаецца, што пакуль не надаесце, я буду чытаць кнігі, а потым зноў пераключуся на гульні ці на ўнутранія цені, паглядзім, як гэта будзе. Мне здаецца, што час прывітання. Так, усім прывітанне, сябры. Падкаст першы гікаўскі. Кожны раз кажу гікаўскі, таму што мне так больш падабаецца. Яшчэ ты чамусьці кажаш, што наша група в Тэлеграме гэта лепшая група ў гэтай гульне. І я кожны раз забываю спытаць, у якой курва гульне. У якой мы гульне. Гэта добрая гісторыя, гэтую фразу я падцапіў. У мяне ёсць сябр у Маскве сам. У яго ёсць крама, якая прадае адзежу. І ён кожны раз кажа, што гэта лепшая крама ў гэтай гульне. І я так гэтым прапітаўся, я не ведаю чаму.
Вось, ён відэаблогер. Кожны раз, калі ён здымае новы выпуск свайго... А ён, ведаеш, ён здымае, як гэта называецца? Відэадзённік, як гэта называется? Відэадзённік. Не-не-не, влог. Вось, ён кожны раз, калі здымае влог, ён такі, лепшая крама ў гэтай гульні. Ну, яго гульня то зразумела, бо там шмат крам. Не, одна крама, і яна толькі існуе ў інтэрнэце. Ага. Ну вось, зразумеў. Адтуль я і падцепіў па гэтаму. У нас есть вельмі цудоўная група ў Тэлеграме, лепшыя навіны гікаўскія ў гэтай гульне, подписывайтеся. Мы заўсёды вам рады. Так, сама можете нас паслухаць на ўсіх пляцоўках, акрамя пакуль што Ютуба. Пакуль што. Мы учора размаўлялі з блогерам Рудзя, калі ведаеш, хто гэта такі. Так. Вось, гэта цудоўны блогер, які робіць розны гульнявы контент на беларускай мове, і зараз ён выпускае пра Ведзьмара відео, што происходзіць у сюжэце Ведзьмара. Ён сказаў, што калі мы ўсё-таки зробім YouTube, ён нам дапаможа. Таму што я не ведаю, вось у падкастах у мяне ўсё добра. Што рабіць з Ютубам, я не ведаю. Мабыць, калі-небудзь у нас з'явіцца відэаверсія, дзе мы будзем просто сядзець сваімі жирнымі тварамі так у кадры. Але ведаеш, мы гэтыя відэа не будзем рабіць летам. Ой, так, таму што зараз гэтая спякота... Мы цячэм. Друг ад друга. Не друг ад друга, а як нам сказалі ў нашай цудоўнай групе сябра ад сябра. Прабачце. Сябра ад сябра. Мне казалось, што я, ну, не то, што добра размаўляю на сваёй трасянке, але, ну, я... Олег, ты зрабіў групу, так? Так. Ты зразумеў, што... Мне просто здаецца, што беларускую мову яе нельга вывучыць до конца, таму што кожны раз, калі ты упэўнены ў тым, як нешта казаць, кожны раз знойдзецца чалавек, які цябе тыкне тваім тварам у абмылку. Ну, ось я казаў у апошнім падкасце, што вось нам... вельмі часто предъявляюць за тое, што мы размаўляем, ну, не то, што размаўляем нават, а то, што мы пішам навіны на... Выкарыстоўваем... Так, Тарашкевіцу. Не Ой, Наркамаўку. Наркамаўку. Вось, а трэба на Тарашкевіц. Але, ну, дзе нам взяць добрую крыніцу, адкуль мы будам усе гэтыя, ну, і словы. гэта яшчэ трэба перавучвацца, таму што, як і ты, я ўсё жыццё атрымліваў адукацыю толькі на Наркамаўкі. Я ніколі не слыхаў, ні з кім не размаўляў на Тарашкевіца, а моя беларускамоўная вот гэта вот кола вакол мяне, яна размаўляе ўвогуле на такой помесі беларускага, польскага, таму што шмат полякаў у Літве. Ёсць шмат людзей у нашай коле, якія размаўляюць на рускам та літоўскам, ёсць шмат людзей, якія размаўляюць на украінізіраваным беларускам. Гэта я. Да, калі я размаўляю з табой, ты шмат украінізіраваных тэрмінаў выкарыстоўваеш. Ну, таму што ты з той часткі Беларусі. Ну, у мяне шмат ідзе слоў польскіх, потым ідзе словы украінскія, беларускія та рускія. Я ўвогуле не ведаю, як гэта. Гэта не тутэйшае, гэта не трасянка. Што гэта? Хто я? Я украінец. Так, бо, ну, я жыў паўгады у Польшы і зразумела, што там я, акрамя польскага, я ніякай мовы не чуў. І яно вось такі, ведаеш, засталося. Хідэа Кадзіма зноў з'явіўся ў нашым жыцці, таму што ён расказаў, што планаваў зарабіць гульню ў духу мальцоў. Гэта такі вельмі добры серыял, які ты зараз глядзіш, а мне ён вельмі падабаецца, таму што яны ў 3-м сезоне ўсё ж такі ўключылі Джейн Эйр. Хэш, они курят хэш. Ну, слухай, Кадзіма, як заўсёды, геній. Вельмі дрэнна, што ён гэта не зрабіў, але зараз, нават, я не памятаю, ці сцэнарыст, ці рэжысёр. Рэжысёр. Так, і ён такі, рабі. І актор, які гуляе Хоумлендера, таксама такі, трэба гэта гульня. Нам трэба, так. Слухай, я калі ўбачыў гэтую навіну, у мяне было такое адчуванне, што ён робіць такую гульню, а ўсё гэта маркеталагічны ход, таму што Кадзіму ўжо лавілі на такіх рычах, і гэта вельмі цікава, таму што мы ж ведаем, што зараз яны робяць прадаўжэнне, працяг Death Stranding, і яшчэ адну гульню якуюсьці. Кажуць, што гэта нібыта якісьці хорар ці нешта яшчэ, але калі б гэта была гульня пра не такіх уж і добрых супергерояў, гэта было б цудоўна.
Я пагуляў у гульню, якая вось у духе мальцоў, таму што мне вельмі падабаецца гэты сеттинг, дзе ёсць недобрыя супергероі, якія бухаюць, употребляюць розныя, забіваюць людзей. Так. Таму што мне здаецца, што кожная вось такая зорка, рок-стар, якая вось даже калі бы гэта і супергерой, яна б вела сябе проста як апошняя скаціна. Ну, слухай, гэта трэба будзе чакаць новы шэдэўр ад Кадзімы. А пакуль будзем перабівацца проста серыялам «Мальцы», таму што... Ну, але ён вельмі добры. Калі вам падабаецца... Нават зараз 4-й сезон ужо пачынаюць здымаць, мне здаецца, у наступным месяцы. Пачынаюць здымаць 4-й сезон. 3-й сезон зараз вельмі раю, але мне здаецца, я не памятаю дакладна коміксы, але мне здаецца, што серыял ідзе супраць коміксаў. Я не глядзеў серыял. Я ведаю, што ў ім ёсць Джэнейр Джанг, але я вось толькі хацеў параіць, ты мяне перабіў. Я хацеў параіць вам коміксы, таму што коміксы таксама вельмі цудоўныя. Іх там усяго 6 штук, у кожна там па 140 сторонак. І калі захаціце, вы яго прачытаеце, ну, здаецца, за пару гадзін, і вам будзе вельмі добра. Таксама ёсць мультсерыял па мальцам. Там таксама, ведаеш, гэта ідэя. Мне здаецца, зараз усе мультсерыялы пачалі рабіць пад ідэю «Любого смерта роботы». Вось. Бо кожная серыя — гэта асобны малюнак, асобны сюжэт, усё гэта. І там мы самі мальцы, якія вось серыяльныя, коміксныя, яны з'яўляюцца толькі ў адной серыі. І таксама раю вельмі добры мультсерыял. Гадзіны, мне здаецца, 2-3 вы на яго страціце, і ўсё. Кстати, калі хто не ведаў, гэтая ж ідэя з рознымі ілюстратарамі, калі так можна сказаць, і з рознымі сцэнарыямі выкарыстоўваецца ў мультсерыяле па «Звёздным войнам». Так, таксама ёсць. І кажу, што ён вельмі добры. Лепш за Оби-Вана. Мне здаецца, нам прылецела ад ведучага падкасту «Што за жыццё» з-за таго, што там не спадабаўся Оби-Ван. А вось я да сіх не разумею. Ён кажа, што гэта вельмі цудоўны серыял пра тое, што вось вельмі шмат ностальгіі ў ім. Але я нічога такога і не адчуваў. Я глядзеў усе «Звёздныя войны», якія толькі выйшлі іменно з фільмаў. Я нічога не адчуў, ніякай ностальгіі. Я такі добра, але я не разумею, чаму Лея, калі сустрачаецца з Оби-Ванам у арыгінальным серыяле, яна такая, ой, не серыяле, у арыгінальным фільме, яна такая, типа, о, прывітанне, Оби-Ван, ці памятаеш, як мы з табой весяліліся, калі я была маленькая? Не, яна такая, мы з вами не знаёмы. Я глядзеў пару урыўкаў з гэтага серыялу, я зразумеў, што калі за табой хтосьці бяжыць з уселенай зоркавых войн, ты можаш перад ім паставіць бутэльку, і ён далей не пабяжыць. Ён далей на яе сядзе. Не, бо там, ну, як я зразумеў, любая перашкода, нават ветка просто вісяшчая, гэта ўсё, гэта стоп для ворага. Ён далей не будзе бяжаць, ён будзе яе бегаць за 3 кіламетры. Чаму? Ты просто не ведаеш чаму, таму што калі распрацоўнікі будавалі гэта ў Unity, яны забылі убраць калізію, і мадэлька персонажа яна далей не праходзіць. Айцішныя жарты. Тут Fall Guys нядаўна перайшла з Steam у Epic Games Store і стала часткова дармовай. Я так зразумеў, што гэта часткова яна таму, што там з'явіўся донат. Там з'явіўся донат? Так. А навошта там донат? Ну, донат, касметика. Ну такі адэкватны донат. Ну, як і ва ўсіх гэтых гульнях, калі ты гуляў, напрыклад, у Fortnite, там таксама вельмі шмат донату, але ён не ўплывае ніяк на гульнявы працэс. Я паспрабаваў Fall Guys на Nintendo Switch, у першыя дні ён не працаваў, і калі ён пачаў працаваць, чаргі там такой няма на яго, але чакаць кожны матч не шмат доўга. І ведаеш што? Я не магу сказаць, што мне спадабалася і што я буду гуляць у гэта кожны дзень, але мне спадабалася ідэя таго, што гэта каралеўская бітва, якая не пра каралеўскую бітву. Там не трэба махацца, там не трэба ніякага скіла. Мне здаецца, вось, напрыклад, моя дзяўчына, яна можа ўзяць і пачаць гуляць у Fall Guys, яна увогуле не гуляе ў гульні, і ёй было б добра пачаць з гэтага гуляць, таму што там нічога не трэба рабіць, там вельмі нескладаныя ўсе вось гэтыя рэчы, якія тебе трэба выкарыстоўваць.
і усе заданні, якія там існуюць, там же я не ведаю, ці гуляў ты ці не. Ну вось там, напрыклад, першы дзень, як яна такі з'явілася. Ну то есть ты яе не смог паспрабаваць, таму што не працавалі сервакі. Не, я паспрабаваў, спрабаваў. Так, я друкаваў, я нават прапанаваў, каб сабрацца, але гэта было до таго, як я яе запусціў. Я згуляў, мне здаецца, матча 4, і я не зразумеў, навошта гэта гуляць. Ну, я разумею, што камусьці цікава ідэя гэтых, яксьці памятаеш, па тэлевізору паказвалі вялікія гульні, называлася. Так. Вось у мяне таксама была гэтая тэма, таму што калі ты памятаеш, былі там джунглі клічуць у нашым дзяцінстве. І вось гэта цар гары. Так. І я такі, мне гэта не цікава. Ось для мяне я ў Fall Guys не знайшоў нічога цікавага. Можа, калі ты з сябрамі збіраешся, вы гуляеце, можа так цікавей, можа гэта больш кекісней, ведаеш. Але так мне гульня не зацікавіла ад слова ввогуле. Не ведаю чаму. Я згуляў гулень 10, і я опять же не могу сказаць, што мне гэта так, чтоб спадабалася, я буду гуляць кожны дзень, але запусціць і просто забіць час я магу на гэтым. Гэта вот ведаеш, як я гуляю по Pokemon Unite на Nintendo Switch, гэта нешта вось такое. Я для гэтага спампаваў сабе другі Torchlight. Таксама з майго аккаунта. Так. Не набываць мне. Просто слухачы не ведаюць, але у нас ёсць закрытая суполка, дзе мы просто расшырылі свае Nintendo Switch аккаунты, і у нас ёсць такі свой лакальны местны геймпас. Так. Ну вось, але ведаеш, слухай, за першыя 48 гадзін згулялі 20 мільёнаў чалавек. І гэта вельмі добра. Гэта вельмі добра, але я разумею, як яны згулялі. Яны зайшлі, прабежлі 2-3 матчы, выйшлі, все. І яны такія, вось у нас 20 мільёнаў гульцоў. Калі застанецца хаця бы 3%, гэта будзе добра, і гульня будзе далей існаваць, і ўсё будзе добра. Таму што я тебе магу прывесці, напрыклад, Telegram Premium, таму што яны сказалі, што у іх 800 мільёнаў чалавек карыстаецца Телеграмам, і калі 3% чалавек будзе, ён будзе працаваць у 0, і тады яны пачнуць рабіць тое, што патрэбна зараз Телеграму больш за ўсё, гэта Stories. Але я не ведаю, навошта Stories у Телеграме, навошта яны будуць гэта рабіць, але слівы кажуць толькі пра гэта, таму што вельмі шмат людзей прыйшлі ў Телеграм з, як яна называецца, з Інстаграму. Не карыстаюся Інстаграмам, і ім жа патрэбны Stories, і вось вельмі цікава, як гэта будзе, таму што... Я прыйшоў у Телеграм пасля 2020 года. Я прыйшоў у Телеграм, калі ён пачаў сваё існаванне. Вось ён у мяне быў увесь гэты час, калі ён пачаў шэльцца, ўсё лайно, але я ім так не карыстаўся, як пачаў карыстацца пасля 2020 року. Я зразумеў, што гэта, бяспечна. Гэта па-першае. Але ўсё роўна, калі я вяртаўся да Беларусі, я зрабіў 2 аккаунта сабе. Мне таксама 2 аккаунта ў Телеграме, адзін для спаму па розным суполкам зачыненым. А другі для мяжы. Так. Зразумеў. Вось. Fall Guys раю паспрабаваць, таму што мне здаецца, што знайдуцца вельмі шмат людзей, каму гэта спадабаецца. Так, гэта камусьці гэта будзе весела. Гэта 100%. Гэты тыдзень прайшоў яшчэ цікавы закон той навіны, што CD і PR маглі не ведаць пра багі ў Cyberpunk 2077, ведаеш? Я не ведаю, як яны маглі не ведаць, але некаторыя крыніцы кажуць, што кампанія, якая рабіла QA-тэставанне, яна падмяніла сваю ўнутраную дакументацыю, і у сваіх дакументах яна дадала большасць адукацыі для сваіх працоўнікаў і большасць іх працоўнага стажу. Гэтая ж кампанія рабіла QA для Ведзьмара 3, і з таго моманта змянілася, ведаеш, увесь склад кампаніі, прыйшлі новыя людзі, і ў гэтых людзей не было даже года вопыта. Я вельмі верыў, я казаў табе у другім нашым падкасце, што хутчэй за ўсё усе гэтыя багі, якія былі ў Куберсруке, гэта багі былі ад таго, што ім не далі дарабіць гульню, бо пачалі на іх давіць інвестары, што вам трэба яе выпускаць. Слухай, яны выпусцілі зараз патчы для, як зараз, некалькі месяцаў таму яны выпусцілі патчы для Next Gen кансоляў, і я паспрабаваў некалькі дзён таму на PlayStation 5 Cyberpunk. І ведаеш, што не прайшло і хвіліны, як я пачаў лавіць багі там.
І зараз сітуацыя, канешне, лепей, чым была на старце. Я не бачыў, як выглядае кіберпанк на апошнім пакаленні. І як ён гуляецца там, напрыклад, на якім-небудзь Xbox One. Але тое, што я ўбачу, выглядае, прикольна. Як вось просто як графіка выглядае прикольна зараз на PlayStation 5. А тое, што не прайшло і хвіліны, я пачаў глядзець, як калізія машын впісваецца ў калізію машын, і просто вось там дарога ідзе, і ў дарогу стаіць машына на чырвоным колеры, нібыта на чырвоным. Яна стаіць, і ў гэтую машыну заязджаюць другія машыны. І там просто вось наслаенне гэтых аб'ектаў. Optimus Prime? Ты к ім падыходзіш, і цябе пачынае засасваць пад іх, цябе пакідае пад тэкстуры, і ты просто нічога не можаш рабіць, табе трэба просто запускацца заново. Тупа гэтай Interstellar. Мабыць, і так. Там не ў шкаф засасывае. То ты шкафоў не бачыў. Я не веру ў гэтую навіну, таму што вось гэтая кампанія, якая называецца Quantic Lab. Добра, мне здаецца, што некая падмена там усё ж таки была. Але яшчэ і не хапала часу, яны пачалі яго распрацоўваць. Все кажуць, у вас было 7 год, каб распрацаваць кіберпанк, але яны яго пачалі распрацоўваць толькі за 2 гады да рэлізу. І удакладнёна, што там не хапала часу, каб зрабіць добрую гульню. Але яшчэ ведаеш, што я памятаю, як выхадзіў другі Ведьмак. Я яго гуляў у яго на Xbox 360, і ў гэты нельга было гуляць. Таму што гэта была некая дупа. Я прайшоў другі Ведьмар праз 2 гады толькі, як ка мне просто прылеталі патчы. Вось мне зараз здаецца, што кіберпанк чакае лёс No Man's Sky. Мабыць, вось не цалкам як No Man's Sky, але прыблізна штосьці такое, ведаеш, калі ігра выйшла, яна абсалютна сырая, яна ўся забагованая, а потым разрабы пачынаюць рабіць дадаткі да яе, і ігра становіцца ўсё лепш і лепш. Бо паглядзі зараз на No Man's Sky. Гэта ж каеф. Так. Мне б хацелася верыць у тое, што будзе як з No Man's Sky, але яны ж казалі пра тое, што іх будзе 2 DLC. Зараз 2 DLC ператварыліся ў одно DLC. І далей яны будуць працаваць над новым Ведьмаром. Чацвёртым ці не чацвёртым гэта не ўдакладнено, таму што па некаторых чутках, якія існуюць, гэта будзе не тое, што Ведьмар пра Геральта, гэта будзе просто гульня, якая будзе ў сусвеце Ведьмара. Але, мабыць, і пра Геральта. Будзеш гуляць крысціянінам. Не, слухай, калі распрацоўвалі першы Ведьмар, першапачаткова гэта ж была ідэя пра то, што ты сам ствараеш сябе якога-небудзь Ведьмара, і потым за яго гуляеш. Мабыць, будзе і так, будзе, ведаеш, якісьці Dragon Age у гэтым пляне. А на кіберпанк просто покладуць струк. Та не, мне здаецца, не будуць гэтага рабіць, бо, ты кажаш одно DLC, добра, а на Ведьмара за ўвесь гэты год выйшла 2 DLC. Кроў і віно, так, і гэты каменнае сэрца. Так. Ось. Але патчы і выйшла, што, Так, да дупы, я ведаю. І тое ж самае чакае і кіберпанк. Мабыць, і так. Мне б хацелася ў гэта верыць, але пакуль што ведаеш, што ўсё не на старонкі CD Projekt Red. Пра звальненне, паскольку у нас вельмі шмат беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, і у нас ёсць слухачы, якія працуюць у ПВТ. Многія з іх ведаюць кампанію такую, як PlayGender. Я ў ёй калісьці працаваў вельмі шмат год таму, у 2017 годзе, калі я не памыляюся. 2000 гадоў таму. Не. І зараз пайшла DevBuy, напісаў нататку пра тое, што адтуда зволілі больш чым 200 чалавек. Ведаеш што, гэта выклікала вельмі шмат здзіўлення з таго, што як яны маглі зволіць 200 чалавек і іншае. А я магу сказаць, што у гэтай кампаніі заўсёды была такая дзікая цікучка, што за кожны дзень там звальнялася каля 40 чалавек і наймалася новых таксама каля 40 чалавек. І людзі, якія прахадзілі іспытательны срок, яны просто, гэта был просто цуд, калі ты яго закроеш, іспытку сваім. Вось. І я не ведаю, якое здзіўленне. Гэта ніяк не звязана з вайной, я магу адразу сказаць. Таму што, калі толькі крыху не страляе які-небудзь праект, людзі, якія над ім працавалі, яны не перараспределяюцца на іншыя праекты, іх просто звальняюць. І там нармальна зволяць 200 чалавек, і мне здаецца, палітыка кампанії такая. Так. І там вельмі шмат было слово сказано про тое, што адразу яны падпісалі кантракты на рэлакацыю на Кіпр, а потым іх зволілі. Опять-таки я могу сказаць, што гэта таксама такая ж
тэма. Мы каталіся працаваць у Мюнхен, і ты мог прыехаць у Мюнхен і даведацца, што учора цябе зволілі. Таму што господин Змітр Шелінгоўскі, які аснаваў гэтую кампанію ў 2017 годзе, ён калісьці прачытаў кнігу пра тое, як звальняюць у Гугле. Ён пасля гэтага сустрачаўся з менеджерамі Гугла, гэта было пра нас, і яму вельмі спадабалася тое, што вось ты ведаеш, як звальняюць у Гугле, ты прыходзіш на працу, прыкладваеш свой пропуск з дзвяры, а ён не працуе, і ўсё, цябе просто выносяць твои рэчы, ты больш не працуеш. Ну яго дах слецеў, так? Ну, мне здаецца, што так. Я нічога не магу сказаць пра тое, што там як у гэтага чалавека з кукухай, але тое, што ў плейджендеры ніколі не было добрай атмасферы працоўнічай, там быў вельмі добры склад працоўнікаў, але ніколі не было добрай атмасферы для працы. Ад кіраўніцтва. Так, зразумела. Ну што, з такіх сумных навін пераходзім на больш сумнае, таму што Google зачыніла свой Hangouts, і ён зачыніцца ў лістападзе. Плюс яшчэ адзін праект, які пахараніла Google. Мне здаецца, што трэба ўжо... Ведаеш, ёсць сайт, дзе інтэрнэт-могілкі для пахароненых праектаў Google. І мне здаецца, што у яком-небудзь горадзе трэба зрабіць проста звычайныя могілкі, дзе будуць пералічаны гэтыя ўсе праекты. Як зрабілі для інтэрнэт-эксплорера? Так. Слухай, ты ім карыстаўся? Я не карыстаўся, я карыстаюсь па сваёй працы Google чатам, якой зараз будзе туды перакінуць весь Hangouts. Раней мы карысталіся, вы гэтага не памятаеце, але быў месенджер Google Hello, мы ім таксама карысталіся, таксама па працы, гэта было полнае лайно, і Google просто глядзіць на Apple, глядзіць на тое, што у Apple ёсць iMessage, і ім зайздросціць пастаянна. Тое, што ў іх проста існуе месенджер, які толькі існуе. Я не разумею Google, чаму проста не заставіць адзіны праект, назваць яго, напрыклад, Google чат, і калі цябе захочацца яго пахараніць... G-чат. Ну, добра. Ну, як-небудзь ён называецца, напрыклад. Ты просто робіш рэдызайн. Ты просто выкидываешь старую логику і дакидываешь туды новую логику, якая працуе. Закидываешь новый UX, няхай гэта просто называецца вось просто аднолькава. Няхай у гэтага будуць розныя іконкі, але гэта знаходзіцца на адзіным месцы ў маркетплейсе, дзе ты можаш знайти гэта па адной назве. Просто закіньце хто-небудзь гэта Google, таму што я не разумею, чаму вы так робіце. Я ведаю, што у іх ёсць такая атмасфера, што іх вельмі прыветствуецца, калі ствараюцца новыя праекты. І іх ніяк гэта, там такая логіка, вось я такой же карыстаю, што ты ствараеш новы праект не выстрэльвае, ты яго хароніш, ствараеш іншы праект на гэтым месцы. Але калі ты кампанія памера Гугла, гэта вельмі кідаецца ў вочы. Я ніколі пра яго не чуў, пра Google Hangouts. Толькі калі мы дадалі гэтую навіну, я такі, што гэта? Чаму гэта так важліва? Трэба паглядзець. Гэта яшчэ адзін месенджер, які існаваў. Раней ён існаваў у Google пошце, потым ён існаваў як аддзельныя прылады для твайго телефона. Там што з ім толькі не было. Вось Hello пахаранілі, или Allo он назывался, я уже не памятаю, мне здаецца Allo. Allo пахаранілі, і гэта ўсё перацякло ў Hangouts. Hangouts зараз пахароняць, будзе перацячэ гэта у Google чат. Якім ён вельмі добры, калі вам трэба працаваць над якімі-небудзь праектамі, і вас шмат людзей, больш чым 10 ці 15, гэта зручна. Але калі у вас ёсць грошы, просто ёсць Microsoft Teams, які ніяк не змяняюцца, атрымлівае добрыя Telegram-чаты. Слухай, я вось пра гэта, я калі даведаўся пра Telegram Premium, мне вельмі хацелася, чтобы яны зрабілі Telegram для бізнесу. Каб вось был, вот ёсць Skype, існуе Skype для бізнесу, ён вельмі лайно, лепш карыстацца Teams'ам, але калі б былі, вось ведаеш, як ёсць, напрыклад, Slack. Slack гэта месенджер для працы. І ён у гэтым пляне вельмі добры. І вельмі шмат кампаній ім карыстаецца. Калі быў такі Telegram, дзе б на базе Телеграма, вось так жа ўсё хутка было б, я б согласіўся за яго плаціць, там, напрыклад, 5 еўро ў месяц. Мне было б добра. Калі б гэта было для кампаніі, напрыклад, яны там прадавалі за 1000 еўро ў месяц, і таксама было б добра, вельмі шмат хто б на гэта согласіўся, быў бы згоден. Ну, слухай, галоўнае, каб не было як, ну, мы ж ведаем прыстрасць Пашкі глядзець у бок Цукерберга.
Вось галоўнае, каб не было, ведаеш, типа як з Facebook так, месенджером. вось Facebook, вось вам асобна да яго месенджер, вось вам асобна да яго для рэкламы, вось вам асобна для яго прылада для бізнесу, каб у тебе увесь рабочы стол працоўны стол не быў забіт. У гэтую сторону не ідзе. Дзякуй за гэта, конечно. Так. Але мне здаецца, што гэта не апошні праект на базе Тэлеграма, і зараз яны, мне здаецца, будуць зарабляць грошы з таго, што яны глядзяць зараз не ў старонку Facebook, а ў сторону WeChat кітайскага. Таму што WeChat гэта такі мультымедыйны камбайн, дзе ёсць і крамы, і ёсць ты можаш заплаціць за што-небудзь, у іх ёсць там свая валюта, і ёсць собственная сістэма платежная. Таму мне здаецца, што Telegram глядзіць на гэта і такі мы добра паднімем грошай, але потым. Так што ім зараз трэба проста выйсці ў ноль, каб гэта ўсё перастала так цянуць бабло з Дурова. Потым яны пачнуць зарабляць. Я веру ў тое, што Telegram гэта будзе месенджер нумар 1. Мне здаецца, ён ужо прыблізна вось к гэтаму. Слухай, ну гэта для нас, таму што мы выйшлі вось з гэтага СНГшнага прастору, але калі мы глядзім просто worldwide, то там вельмі шмат частку займае WhatsApp, Viber, та інше. Ты не ведаеш, які агромны WeChat. Там просто... Цудоўна, што беларускі Viber займае... Ну, Viber больш не беларускі, і там... Адразу. Кампанія, якая владзее, гэта кампанія Rakuten, или Rakuten, я не ведаю, як гэта чытаецца. Я просто працаваў у адным офісе, я працаваў на 5-м паверхе, на 4-м быў Viber, і я вельмі шмат людзей адтуль ведаю, і я ведаю, што ні адно вырашэнне, якое існуе зараз, яно не прыймаецца ў Беларусі. І не прыймалася ў Беларусі з таго моманту, як Viber купілі. Unity скараціла некалькі сотняў сваіх супрацоўнікаў па ўсім свеце. І зараз яны нават не збіраюцца наймаць новых людзей у штат. Слухай, гэта вельмі цікава, таму што... Гэта вельмі нечакана. Канешне, і ведаеш, што яшчэ цікава, я хацеў сказаць, што не было той тэмы, з-за чаго іх зволілі. Ты замеціў, што ўсе навіны пра уся гэтая навіна па ўсіх крыніцах ёсць факт, што яны скарацілі там больш чым 400 чалавек, 300-400 прыблізна, і няма з чаго гэта было зроблена. Усе крыніцы і ўсе інсайдеры, якія толькі ёсць, кажуць пра тое, што кіраўніцтва Unity яно не разумее, што робіць. Яны просто, ведаеш, такі на тусоўкі. А што за дакументы? Ну, давай падпішам. Не, я пра тое, што тыя вырашэнні, якія прыймаюцца, яны прыймаюцца не для бізнеса, яны прыймаюцца проста з бухты-барахты. Ну, вось гэта я не зразумеў, бо я памятаю, што, мне здаецца, у прошлым тыдні Unity на ўвесь свет грымела тым, што вось, мы восстановілі твар чалавека, які існуваў там некалькі тысяч гадоў таму. Типа, вось, глядзіце, якая у нас добрая тэхналогія. І на гэтым тыдні прылетае навіна аб тым, што мы зволілі 400 людзей. Цікава тое, што, напрыклад, калі мы кажам пра зорныя войны, пра серыялы, та паўнаметражныя фільмы, якія зараз выходзяць і выходзілі, яны ж не карысталіся Unreal Engine для сваёй графікі, яны карысталіся Unity. І, то есть, Unity — гэта добры сродак, каб рабіць мультимедіа ў кіно. Каб рабіць усё. Так. Ведаеш, што Unity Developer гэта зараз адна з самых такіх больших прафесій, якая зараз існуе ў айцішке. Навошта яны гэта зрабілі? Таму што у кагосьці дах паехаў, ну гэта дзіўна. Канешне, дзіўна. Bloomberg паразмаўляла з тымі, хто працаваў у Unity і каго зволілі, і яны сказалі, што праца ў Unity апошнім часам была поўным бардаком з-за абмылу кіраўніцтва. Ну, гэта пра тое, што я і казаў, што цякучка кадраў вельмі шмат была. Яны пастаянна змянялі курс кампаніі. Яны адзін тыдзень працавалі на адну мэту, другі тыдзень працавалі на іншую мэту. І гэта дзіўна, таму што ніякага погляду на будучыню у кампаніі няма. А ведаеш што? Я б сказаў, што Unity гэта беларуская кампанія, таму што іх же як зволілі. Іх просто выклікалі на сазвон, просто сабралі ўсіх разам, выклікалі і сказалі, што вы зволены. Вы зволены! Да, і гэта цікава, таму што гэта так жа існавала ў плейджендеры.
Тебе просто, калі трэба было зволіць 10 чалавек, ім просто падыходзілі HR. Калі трэба было зволіць там 50 чалавек, іх просто выкліківалі на созвон усіх, завадзілі ў аддзельную комнату, яны созваніваліся з Чылінгоўскім, ён казаў, што you're fired, і ўсё. Я зразумеў. Галоўны дырэктар Unity прачытаў тую ж кнігу, што і Чылінгоўскі. Як звальняюць у Google. Ён такі, мне здаецца, калі Google так робіць, то і нам трэба зволіць. Але ось ведаеш, што, а не пайдуць ли зараз усе працы Unity па шмоньке? Мабыць, а ты не думаеш пра тое, што ўсе тыя, хто зволілись зараз пайдуць працаваць у Epic над Unreal Engine, таму што яны працавалі над галоўным канкурэнтам Unreal, а Unreal-ка яна толькі пашыраецца, як і сам Epic. Epic заўсёды набірае сабе людзей, і мне здаецца, што ў Epic больш планаў на будучыню і больш разумення з таго, што яны ў гэтай будучыні будуць рабіць. То я пераблытаў. То быў Unreal Engine, яны установілі твар. Так, мабыць, гэта была навіна ў Epic Games Store. Прабачце, гэта я дурак. Цікава тое, што гэты тыдзень нам прынёс яшчэ одну добрую навіну, вельмі добрую, таму што я чакаў гэтага, я не ведаю больш, чым што. Ты ведаеш, гэта той момант, калі ты чакаеш, каб сказаць, а я казаў? Так. Казаў? Таму што рынок NFT абваліўся, продажы на найбушэйшай гандлёвай пляцоўцы OpenSea скараціліся ў 4 разы за месяц. Фундатары адмаўляюцца інвесціраваць грошы ў якія-небудзь токены, у новыя гэтых у Bored Ape і таксама у іншыя праекты. І я казаў, мне цікава паглядзець зараз у твары якіх-небудзь Ubisoft, якія там, памятаеш, казалі, што NFT гэта будучыня гульнявых праектаў. Мне цікава паглядзець у тыя кампаніі, якія ў свае гадавалыя планы унеслі стварэнне NFT сусвета і яшчэ нібыта гэта крамы NFT, калі ты памятаеш, для гулін. Вось што яны зараз будуць з гэтым рабіць? Вось, напрыклад, набуты NFT у яком-небудзь гостраконе. І ім жа трэба далей дадаваць гэтую рэч у іншыя свае гульні. Праз колькі часоў, праз колькі часу яны просто згубяць гэтую рэч і просто перастануць рабіць выгляд, што ім трэба нешта дадаваць. Мне здаецца, яны просто такія, гэта, а што мы? Гэта не мы. Вось так яно здарылася. Раней былі другія планы, а зараз іншыя. Чаму не? Чаму? Там заўслед NFT і біткоін штосьці, яксьці не вельмі добра сябе адчуваю. Там таксама ёсць крызіс, і сябе адчувае не толькі біткоін, але і эфір, які галоўная валюта на NFT пляцоўцах. І таксама адразу вместе з імі і так названыя стейблкоіны пашлі ўніз. Калі вы не ведаеце, стейблкоіны гэта тыя манеты, якія прывязаны к даляру ці к еўра, і там яны каштуюць $1 за 1 коін, напрыклад. Вось, і зараз яны каштуюць крыху менш, чым $. Але я ведаю, што зараз вельмі шмат расейцаў, у якіх зараз у Расіі же там вельмі какие-то прикольны курс даляра, і яны укладаюць гэтыя грошы ў стейблкоіны, таму што курс стейблкоіна ляціць у дупу медленней, чым расійскі рубль, таму што ім здаецца, што нешта тут не так. Видимо, нешта будзе па-іншаму ў хуткім часе. Потым мы бачым відэо, де атрады Пуціна такія: не набывайце стейблкоін. Не трэба. Гэта ўсё яны будуць распечатваць біткоін, падпаліваць его, рабіць чучела яго. Там побач ззаді будзе твар Пуціна. Ці сам Пуцін. Так. Мы не палітычны падкаст, але жыве Беларусь. Жыве вечна. Стартап Mojo Vision показал функцыянальныя кантактовыя лінзы, дапоўненыя рэальнасцю. Гэта вельмі цікава, бо я не заўважыў таго, ведаеш, скачка, як мы перайшлі ад Google Glass, які быў там, як выглядаў, не ведаю, як шлем. Не, Google Glass не выглядаў як шлем. Ён быў грамоздкі. Ён быў бачны, можна сказаць. Так. Да лінз, якія можна ўстаўляць у вочы. Я такі, а чаму так хутка? І гэта вельмі добра, бо,
нават зараз ужо былі тэсты, імі карыстаўся, як я зразумеў, гэта быў дырэктар гэтай фірмы. Але функцыянальнасць такіх лінзаў яна зараз яна вельмі малая, і мне здаецца, што як і з Google Glass у гэтага няма ніякага прымянення. То есть у нас ёсць некая тэхналогія. Вот ты ведаеш, гэта як з NFT. У нас ёсць тэхналогія, але куды яе сунуць мы пакуль не ведаем. Таму што я памятаю вось гэтую істерыю, якая была наконт Google Glass, і все казалі, што гэта будучыня, а потым яно здулася дзесьці за месяц. Цікава, як тэхналогія, цікава, што Mojo Vision далей будуць рабіць з гэтым, таму што мне здаецца, што яны падымуць зараз вельмі шмат грошаў на фінансаванне, таму што выглядае цікава, але той функцыянал, які зараз існуе, ён вельмі, опять же, маленькі. Цікава было б, калі б гэта прымянялася у прафесіянальных якіх-то штуках, напрыклад, калі б такімі лінзамі карысталіся, напрыклад, медыцынскія працоўнікі. Як гэтым мікраскопам усё гэта? Ну, больш, я не ведаю, нейкі софт, таму што вось там, напрыклад, Google Glass зараз галоўная яго мэта гэта працаваць на производствах, на вытворчасці машын. Там на розных фабрыцах, напрыклад, там я чытаў пра тое, што у Volkswagen, у гэтым канцэрне BAT, яны карыстаюцца Google Glass'ам для таго, каб ім было зручней. Мне здаецца, што вось увогуле гэтыя акуляры з дапоўненай рэальнасцю, яно вельмі добра падыходзіць пад мульцісусвет Цукерберга, які ён стварае. Так і Apple уже зараз таксама працуе над нейкімі акулярамі дадатковай рэальнасці. І цікава, к чаму гэта прыйдзе, але вось даже калі Apple прэзентуе, даже калі можна будзе набыць у краме, я не пайду набываць, таму што я не разумею, навошта гэта асабіста мне. Ну так, гэта тое ж самае, як і з умнымі гадзіннікамі. Які функцыянал у іх? Я памятаю, у мяне былі Samsung Galaxy Watch, і так, добра, цудоўна, ты бачыш, хто табе звоніць. Гэта вельмі дзіўна выглядае, калі ты размаўляеш па гадзіннікам. Добра, каб... Як Джеймс Бонд. Так, такі пш-пш. Добра у пляне функцыянала, калі ты можаш прачытаць які-небудзь месендж, які табе прыйшоў. Добра, каб не даставаць телефон. Але ўсё гэта месяца ў тэлефоне. Не, вы ведаеш, ёсць же Mi-бэнды розныя, якія каштуюць па 20-40 еўра. Па $2 на Алиэкспрэсе. Так, і вельмі цудоўна выконваюць тое же самае, таму што калі тебе трэба бачыць, хто табе тэлефануе, Mi-бэнд гэта можа. Калі тебе трэба паглядзець якія-небудзь апавяшканні, таксама Mi-бэнд гэта можа. Так, ну ось Mi-бенды яны больш ідуць як фітнес-трекер. Яны не ідуць як гадзільнікі. Той же самы Samsung та Apple пазіцыяніруе, як вось у вас умныя гадзільнікі, якія ўсё ваше жыццё яны зробяць вельмі зручным. У мяне дома зараз ляжаць Apple Watch. Я магу сказаць табе, што усім, што карыстаюся у іх, гэта фітнес-трекінг, хто тэлефануе, якія прыйшлі паведамленні і заплаціць за што-небудзь у краме, таму што ёсць Apple Pay. Тое ж самае выконвае апошнія Mi-бэнды. Там таксама ёсць сістэма аплаты. Я не ведаю, вот ведаеш, я не ведаю, ці працуюць яна ў Еўропе, але там праз Xiaomi Pay можна плаціць у Амерыцы ці ў Кітаі, і мне здаецца, што праз WeChat можна плаціць і ў Беларусі. Таму што сістэма WeChat, яна працуе, і праз яе можна плаціць зараз. Не шмат у якіх крамах, але ёсць крамы, таму што я памятаю, што калі я замаўляў кітайскую ежу ў Менску, вельмі здзівіўся дастаўшчык, які мне гэта ўсё прывёз, маю замоўку, таму што ён такі першы раз бачу, што замаўляюць не кітаец, і што тое, што плацяць наяўнымі грошамі, а не праз WeChat. Вельмі цудоўная рэч адбылася. Так. Прадусер God of War Ragnarok распавяла, што ёй дасылаюць дикпікі і з пытаннямі пра дату выйсця гульні. У меня галоўнае пытанне да цябе. Табе калі-небудзь незнаёмы чалавек прыслаў дикпік? Не. Ну, таму што я... Пашчасціла. Таму што тебе прысылалі дикпікі? Ну-ка, распавядай. У дупу гэтую навіну распавядай. Да там нечага распавядаць, ведаеш, просто... Прачынаюсь я з утра. А мне дзед такі, глядзі. Твой. Мой, да.
Не, просто калісьці на аватарцы стаяла жанчына, і, видимо, усе, ну, бачна, не рускія, тыя, хто не ведае рускіх імён, яны лічылі, што я жанчына. Угу. І яны такія, гэй, крошка, глядзі, і скідаюць мне дикпік. Вау. Так, просто из аватарки. Мне вельмі шкада усіх жанчын. Так, ну давай до навіны. Анонс God of War должен был отбыться 30 чэрвеня. Ну, должны были показать нешта про распрацоўку, але гэтага не адбылося. І Андрю Берлах заклікаў гульцоў да цярпялівасці, што нічога не паказалі. І вось так вось гульцы ўзбесіліся, звар'яцелі і пачалі дасылаць дикпікі. А што? А чаго яны хочуць гэтым дабі? Я не разумею. Але мы разумеем аўдыторыю, якая гуляе ў God of War. Ну ты уяві сабе, ты такі сядзіш, у цябе ёсць старонка распрацоўніка гульні. Ты такі, ага, спытаю, калі гульня. Ты пытаеш, калі гульня, друкуеш тэкст, усё. А потым табе ў голову надыходзіць ідея, а калі ёй скінуць свой струк? Чаму не? А чаму? Ну, а можа ёй спадобаецца. А потом выходзіць God of War Ragnarok, а у Танаса, а у Кратаса твой струк. Мне здаецца, они должны... Ну-ка. Зрабіць пасхалку. Так, я вось толькі хацеў сказаць. Якую-небудзь ведаеш, каб туды толькі якім-небудзь глітчам можна было ў кімнату прабрацца, дзе ўсе гэтыя струкі на сцяне вісяць. Гэта ўсе фоткі. Трэба рабіць некую пасхалку, і трэба гэта ўсё перарабліваць у мем, каб гэта проста была добрая гісторыя. Каб адчапіліся. Вельмі дзіўныя справы, 4-й сезон, сталі самым паспяховым англамоўным серыялам Netflix. Яго глядзяць больш за 930 мільёнаў гадзін. Слушай, мне здаецца, што, ну, добра, не тое, што добра, зразумела, што было так, таму што зараз гэта такі галоўны праект, гэта гульня тронаў ад Netflix. Зараз выйшла яшчэ адна серыя 4 гадзін. Две адразу. Усё скончылася. Сезон скончыўся. Ну, вось можна пачынаць глядзець адразу ўвесь сезон. Я дачакаўся. Я вось перад запісам хацеў паглядзець, але... У нас ёсць абзор на апошні сезон. Я не памятаю, у якім выпуску падкаста. Мне здаецца, у 6-м. Я не памятаю. Ну вось, калі вы паглядзіце, мы там разбіралі ўсё дакладна. Просто напомню, што нам спадабалось. Усё добра. Мне здаецца, што гэтыя две серыі, якія выйшлі, яны памогуць абагнаць гульню кальмара по колькасці гадзін, таму што там 1,6 мільярда гадзін на гульню. Ох, я не ведаю, я паглядзеў яе адзін раз, я не разумеў, чаму яна на таком хайпе, і ўсё такі, ну, гэта галодныя гульні. Ну. Вось, я паглядзеў дзве серыі, і таксама, ну, гэта галодныя гульні, я больш гэта не буду глядзець, таму што мне не падабаюцца галодныя гульні. Гэта цудоўна. Бо, ну, гэта заслужана, я б сказаў. Гэта ад Netflixу гэта, ну, трэба. Таксама, вось, гэта не той серыял, дзе ў кожнай серыі прасвечваецца, ведаеш, такая прямая павестка. Там такога няма. Там усё па дзелу, усё. Калі там ёсць павестка, яна добрая. Яна мусіць быць добрай. Так. Вось такое мне вельмі падабаецца. Калі павестка робіцца не ради павесткі, а калі павестка просто існуе як частка гэтага сусвету. Нават у 4-м сезоне ёсць момант, там, мне здаецца, такая, ведаеш, не прям цэлая лінія. Ось крыху моманты ёсць, дзе ёсць павестка, і яна вельмі добрая. За ёй цікава сачыць. Яшчэ адна павестка, за якой цікава сачыць, гэта тое, што зараз адбываецца з Джонні Дэпам, таму што усе размазалі тую навіну, што ён адмовіўся ад ролі Джека Вараб'я, і Дісней яму хацела прапанаваць 300 мільёнаў даляраў, але гэта не так. Вось усе зразумелі недобра гэтую навіну. Корэспандент, які размаўляў з Джонні Дэпам, ён яму сказаў, калі б вам предложили 300 мільёнаў даляраў, вы б згодны былі? Ён сказаў, не. Усё, пачалося. Дісней прапанаваў яму 300 мільёнаў даляраў, так, але гэта я запублікаваў, а потым я заўважыў, што гэта было пытанне. Зразумеў. Ну, цікава, мне здаецца, што ён все-таки звернецца к ролі Джека Вараб'я, але гэта будзе як у апошнім фільме піратаў Карыбскага мора у лайняным плане. Ён будзе просто лайно. Мне здаецца, што не павернецца, бо, ну, Дісней паступіў з ім як поўнае лайно. Так. Ён адмовіўся ад усіх кантрактаў з ім,
бо таксама у істотах ён мусіў здымацца, калі я не Істоты памыляюсь. здымалі Warner Brothers, а не Disney. Warner Brothers набыў яшчэ шмат гадоў Зразумеў. на ўсю франшызу Гаррі Поттера, і яны яго выкінулі ў той жа момант. Ну вось. Ну, Disney поступіў з Джонні Дэпам як з лайном, і потым, калі Джонні Дэп такі, ага, вось, глядзіце, я ўсё ж такі аказаўся правы, яны такі, ну, так, можа, павернешся? Не хочаш павярнуцца? Ну, а што на гэта адказаць? Мне здаецца, ён не павернецца ні на якіх умовах. Мне здаецца, што ў яго, даже не гледзячы на скаргу ў суд, у яго хапае грошай на жыццё, і хапае грошай, каб не здымацца, і лепей ён пойдзе здымацца на які-небудзь Netflix, на якую-небудзь ролю у серыял на один сезон. І я б на такое паглядзеў, таму што мне падабаецца як актор Джонні Дэп. Так, ён вельмі харызматычны чувак. Вось, і у яго вельмі шмат добрага кіно, якое, ведаеш, такое, яно праходзіць на мяжы аўтарскага кіно, якое такое вельмі цікавае, цягучае. Вось у яго ёсць добры фільм, ён называецца «Сакрэтнае акно», «The Secret Window». І яно такое, яно вельмі малабюджэтнае, вельмі страннае, але вось гэта цікавае кіно, якое падыходзіць Джонні Дэп. Тым часам мы з табой паглядзелі доктара Стрэнджа ў мульцісусвеце вар'яцтва. Мне здаецца, я должен пачаць первый, таму што я другі глядзеў гэтае кіно. Я паглядзеў, я ад яго чакаў не менш, чым ад апошняга чалавека-павука. Гэта памылка. Так, але мне ніхто... Ну, глядзі, калі б гэта выпусцілі на Disney+, я бы быў давольны. Таму што гэта, не глядзячы на ты конскі бюджэт, які існуе ў гэтага фільма, гэты фільм вельмі дзешовы. У яго вельмі странная аператарская праца. У яго вельмі странная вот просто ўзятыя планы, якія аператар здымаў, таму што ты глядзіш на гэта ўсё, і ўсё ён снят просто больш танна, нежели чым першы доктор Стрэндж. Першы доктор Стрэндж гэта такое, гэта блокбастер. Другі доктор Стрэндж гэта не блокбастер. Я не ведаю, там праблема у рэжысёры ці у прадусеры гэтага фільма. Глядзі, у чым цікавасць. Сцэнарыстам выступаў чувак, які быў сцэнарыстам Локі, які быў сцэнарыстам некалькіх эпізодаў Рыка і Морці. Рэжысёрам быў Сэм Рэймі, калі ведаеш, хто так, гэта. Так, конечно. Ну вось. Чалавек, які зняў першыя фільмы пра Чалавека-павука. Першы Чалавек-паук, Evil Dead, Геракл, Зена і так далей. Вось. Чалавек, які з'еў сабаку на гульнявым кіно, я б сказаў. Так. І я не разумею, чаму у іх атрымалася вось это. Гэта не то, гэта не Морбіус, пачнем з таго. Не, фільм добрый. Фільм можна глядзець, і ён не такое лайно. Я просто не зразумеў, чаму гэта не выйшла на Disney+, а выйшла ў кінотэатрах, як сусветнай прэм'еры. Ён зарабіў, я зразумеў, ён зарабіў грошы, таму што все чакалі, што выйдзе пасля першага доктара Стрэнджа. Все чакалі мульцісусвету. Але тая планка, якую яны паставілі апошнімі мсціцелямі, і тая планка, якая была дасцігнута апошнім чалавекам-павуком, гэта не тая планка, якая існуе ў гэтым фільме. Гэта, ось, мне здаецца, гэта не памылка Марвела. Гэта памылка гледачоў, бо зараз усе ачікваюць такога ж маштабу, як была у фінале Мсціцелей. Ці як, ну, я б не сказаў, што у апошнім Чалавеку-паўке быў вельмі вялікі маштаб, але ось усе чакаюць нешта такога. Але калі ты паглядзіш на першых Мсціцелей, ну... Железны чалавек, напрыклад. Я тебе скажу, што ён не дасягае той планкі, якая была ў першых Мсціцелях. Так, першым Мсціцелях гэта ўсё ж такі блокбастер. Так. Мне здаецца, што гэта тая планка, прыблізна тая планка, якая была ў Шан-Чы. Вось Шан-Чы прыблізна, вось ён такі же роўны. Не, ну ты яго з лайном зраўняў. Ну не, слухай, Шан-Чы не лайно. Першае, гэта добры фільм на один раз. Мне вохуй не зашоў. Ну, добра, окей. Могуць існаваць розныя тэмы, як адносяцца к гэтым фільмам, але ўсё ж такі Шан-Чы гэта блокбастер, які должен быў выйсці на Disney+, а не ў кінотэатрах. Мне зараз здаецца, што доктор Стрэндж, ён не дасціг, ведаеш, нават якой планкі? Планкі Джесікі Джонс.
Так. Ну, хотя мне вось я не глядзеў усю Джессику Джонс, я паглядзеў толькі першы сезон. І Джессика Джонс першы сезон мне спадабаўся. Вельмі цудоўна. Так. Я б не сказал, што цудоўна, але гэта не Флэш. Калі ты глядзеў Флэш, Флэш гэта лайно. Ты бачыў, як CGI змяніўся ў Флэшы з першых сезонаў, які ён зараз? Не, я не бачу, там потому что такое лайно. Я вытрымаў Флэша, ведаеш, 3 серыі, і пасля 3 серый я такі, я не ведаю, навошта мне гэта смотреть, я не ведаю, навошта мне гэта глядзець, таму што гэта просто мяне не цікавіць, таму што гэта просто знята вельмі кепска. Вось, канешне, калі сравніваць з такой планкай, Доктор Стрэндж, канешне, яго я перапрыгнуў. Так, Доктора Стрэнджа можна паглядзець адзін раз. Вось гэта, там існуе тая ж праблема, якая існуе ў апошніх усіх фільмах Дысней, таму што там існуе павестка толькі ради павесткі. Пра гэта я хочу паразмаўляць. Гэта вельмі дзіўна. Я хочу зрабіць такую небольшую нататку. Мы не супраць павесткі. Калі павестка добрая, і існуе не толькі ради павесткі, калі гэта як фільм «Гарбатая гара», напрыклад, калі вы разумееце, аб чым я, калі гэта не мета цудоўны. Так, вось. Гэта шэдэўр. Гей-порно гэта ўвогуле цудоўна. Так, навошта жанчыны ў порно? Жанчыны ёсць у порно? Ёсць. Фу. Так. Я гэтага не зразумеў. Навошта яны ўвялі нейкага персанажа? Ну добра. Я такі, ну яна носіць на сабе ўвесь час алярма, спойлеры. Так, сцяг ЛГБТ. Ну добра. Добра, тоже нема ніякіх праблем. І няма ніякіх праблемаў, што ў там быў момант, калі яна сказала, і там показалі невялічкі кусок, што яе было дзве маці. Две маці. Таксама ніякай праблемы з гэтым няма. Але чаму не яны ж маглі закруціць сюжэт так, што яна там сустрэла сваіх маці. Так. І было б ужо добра. Так. Я даю 100%, што гэты персанаж далей у кінасусвеце Марвел не з'явіцца ніколі. Так, таму што гэта Амерыка, яна просто яна увогуле не цікавы персанаж. Мне ввогуле не было цікава сачыць за гэтым персанажам. Мне не спадабаўся ввогуле. Мне здаецца, яна што ніякая. Ну ось яна просто ось як ведаеш, лялька такая, якая стаіць дзесь там пазадзі Стрэнджа, Ванды і ось пазадзі іх дзесьці. Але вось пра Ванду мяне так зацікавіла, што яны вырашылі дадаць туды крыху хорара. Так, асабіста той момант, калі яны бежалі по гэтым тунэлі, і яна там рэзка са скрымерам выпрыгнула. Я такі, вось, гэтага не хпала Доктора Стрэнджа, таму што... Ці калі яна з люстэрка вылазіла. Так. Як дзяўчына са звонку. Так, вось калі б яны ўзяліся за гэты момант і больш дакруцілі яго, калі б там было больш элементаў хорара, напрыклад, няхай бы там былі больш скрымераў, які просто добрыя скрымеры, ужо было больш. Не, скрымеры гэта было лепш. Не, вось імі асабіста ў гэтым фільме, які вось там же Доктор Стрэндж усяляецца ў свой труп, і гэта жах нейкі, конечно, але калі б там было больш момантаў са скрымерамі, гэта было б больш апраўдана. Ты не заўважыў адзін момант, што разложаны труп Доктора Стрэнджа вельмі падобны да галоўнага зладзея Морбіуса. Ну так, ёсць нешта такое. Я такі, цудоўна. Графіка, кстати, цудоўная. Дарэчы, калі казаць пра графіку, яна добрая, яна не такая танная, як, напрыклад, у Морбіусе. А што ты скажаш пра ілюмінатаў? Магла выйсці вельмі добрая рэч з ілюмінатамі, таму што гэта было б вельмі добрае камео і было б вельмі цудоўна, але яны так іх злілі. Гэта так, вось, напрыклад, Чорны гром, які не можа размаўляць, таму што ён просто знішчыць усё, што існуе. Гэта вельмі добры коміксавы персанаж, на якога было б вельмі цікава паглядзець як на камео. Але яны нічога з ім не зрабілі. З'явілася фантастычная чацвёрка. Ну, з'явіўся не Бен Брюс, як яго клічуць, я не ведаю, але я калі глядзею такі, як яго Ванда забіла, я такі гляжу і такі, макарошак бы.
Ну слухай, вось і там же можна было дадаць вельмі добры элемент хорара, алярма, опять же спойлеры, калі не глядзелі, просто выключыце з гэтага моманта да пабачення. Так. У яго знік рот, яна яму не зашыла рот, а ён знік, як калі памятаеш у першай матрыцы, там быў момент, калі у Нео вось знік рот. На дапросе. Так. У гэтага можна было добра зрабіць хорар-момант. Гэта вельмі дзіўна, бо яго слабасць указаў гэты з фантастычнай чацвёркі адразу, як толькі яны пачалі біцца з ёй, так. Біцца, ён такі, ён можа уничтожить тебе толькі сваім словам, калі ён што-небудзь... Шопатам, калі ён што-небудзь скажа. Ён такая, чым ён скажа? Ротам. Якім? І ўсё. І я такі, а навошта ты это распавёў? Ты што, дурак? Мне яшчэ цікава, чаму ён не сказаў адразу ніякага слова, таму што яны ведалі то, што яна прыйдзе іх знішчаць. Канешне, вельмі шмат пытанняў для гэтага фільма. Я не жалею ад таго, што я яго паглядзеў, але вось я некалі часу таму я перагляду першага доктара Стрэнджа, і мне падабалось. Але гэты фільм я ніколі не буду глядзець зноў. Но асабіста Элізабет Олсен, яна цудоўная. Ну вось толькі Ванда, Алая ведьма выйшла вельмі цудоўна ў іх. Яе паказалі як, яна маніячка. Ну вось ёй добра атрымалася гэта перадаць. Дзякую, што паслухалі нас, што былі з намі ўвесь гэты, мне здаецца, гадзіна ці нават болей. Подписывайтесь на нас на ўсіх нашых пляцоўках, пераходзьце ў нашу групу ў Тэлеграме. Нас там ужо амаль што 800, без двух людзей 800. Хацім нагадаць яшчэ вам пра тое, што можна дадаць адзнаку Spotify та Apple падкастах. Гэта вельмі важка для нас. Вялікі дзякуй. Таксама памятайце пра тое, што ёсць цудоўны падкаст «Забізяпу», спасылкі на які у нас таксама ёсць у апісанні пад гэтым падкастам. Усім да пабачэння.